Самый масштабный и прыкметны объект, які сёлета прыводзіцца ў парадак у Барановичах, гэта пуцеправод по вуліцы Ленина. Яго рэканструкцыя, якая ацэньваецца амаль у 10 мільёнаў рублёў, распачалася ў сакавіку. Рух по правым баку пуцеправода плануецца адкрыць ужо ў верасні. Да рамонту другога прыступіць у 2020 годзе. Тым часам до 1 мая плануецца завяршыць работы по арганізацыі ўсходняга аб'езда. Новая транспартная артэрыя дапаможа разгрузіць пуцеправод і злучыць усходнюю і паўднёвую часткі горада. Приводятся ў парадак и іншыя дороги. Если возьмем, например, грунтовое, с грунтовым покрытием дороги, то уже отградировано порядка 200 километров грунтовых дорог. Пошли с ямочным ремонтом. Ямочный ремонт тоже практически на всех дорогах выполнили и приступили уже к сплошному асфальтированию. Уже сегодня работаем, это улица Фроленкова до кладбища Русино. В ближайшие дни планируем перейти на улицу Доминикана, улицу Куйбышева. Ну и дальше около 26 объектов по всему городу запланировано. Так само у городе вызначено 6 вялікіх участкаў, дзе будзе абноўлена тротуарное пакрыццё. Гэта вуліцы Циялкоўскага, Бадака, Чарнышэўскага, Прывакзальная плошча і іншыя. Запланаваны таксама і веладарожкі. Падчас добраўпарадкавання дваровых тэрыторый будзе ажыццяўляцца не толькі ямачны рамонт, але і суцэльнае асфальтаванне. З'явяцца ў горадзе і новыя гульнявыя пляцоўкі. Запланировано устройство 3 детских площадок, 2 из них во дворах. После 30 числа мы скажем, где, по каким адресам. Потому что заявок пришло насущно около 130, и к нам люди обращались. И сейчас мы будем просто выбирать, где на самом деле нужнее. Традыцыйна шмат увагі вясной азеляненню. Больш за 350 бяроз і хвой высаджана за анкалагічным дыспансерам по вуліцы Бадака. На чарзе закладка вялікага парка сямейных дрэў у мікрараёне Бараўкі. У так званым военном городку з'явится аллея авиаторов с пешеходными зонами и осветлением. В этом году у нас разработана концепция озеленения города Барановичи на 2 года, на 2019 и на 2020 годы. В этой концепции предусмотрено озеленение в основном тех мест, которые ранее оставались, скажем так, как резервные. Запланировано в этом году, и мы, я так полагаю, освоим эти планы, возможно, даже перевыполним. Древесных пород у нас будет высажено около 2000, и кустарника порядка 1500-2000 штук. Конечно, усе гараджане з нецярпеннем чакаюць, калі зацвітуць гарадскія клумбы. Расада разнастайных кветак і хвойнікаў ужо чакае свайго часу ў цяпліцах. Усяго сёлета ў Барановичах плануецца выкарыстаць на клумбах у вертыкальным азеляненні і ландшафтных кампазіцыях больш за 100 000 кветак. Алена Ракуць, Людмила Салзана, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест».